2026 объявлены годом бяспеки працы ў энергетыцы. Таму месцам падвядзення абралі акцыянернае таварыства «Газпромтрансгаз Беларусь». У гэтай вытворчасці ёсць свая спецыфіка. Работы выконваюцца, нягледзячы на ўмовы надвор'я, без адключэння спажыўца ад газу, а значыць, з дзеючым газаправодам. Для работнікаў створаны ўмовы для бяспечнай працы, спецвопратка, сучаснае абсталяванне на кожным працоўным месцы. Предоставлены все специнструменты, технически поверен и исправен. Осуществляется поверка от низшего звена, это мастера, заканчивая такими предприятиями, как ЦСМ, Белгим. Существует на предприятии своя электротехническая лаборатория. Существуют графики проверки и поверки приборов. У Гомельскай вобласці сёлета назіраецца рост агульнага вытворчага траўматызму. Асноўная прычына – асабістая неасцярожнасць і парушэнне працаўнікамі патрабаванняў бяспекі. Наниматели создают все условия для безопасного труда, но вместе с тем где-то работник не применяет средства индивидуальной защиты, где-то не соблюдают личную банальную осторожность при передвижении по территории. Работа, которая проводится предприятиями в Гомельской области, она в принципе дает свои плоды. Если мы возьмем, например, последние 5 лет, то в Гомельской области удалось сократить количество погибших людей на производстве с 20 до 11. Это почти в 2 раза. Кіраўнікам прадпрыемстваў і арганізацый пастаўлена задача ўводзіць жорсткія правілы, каб пазбегнуць няшчасных выпадкаў на працоўных месцах.